Аўторак 31 кастрычніка. У эфіры Белсату кароткі выпуск навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Расправа над вольнымі музыкамі. Вынеслі прысуды чальцам гурта «Торбэнд». Працэс праходзіў у Гомельскім абласным судзе. Дмітрыю Галавачу прысудзілі 9 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Яўген Бурло пакараны 8 гадамі, а Андрэю Ярэмчыку прысудзілі 7,5 гадоў калоніі. Музыкаў, чые хіты «Мы не народзец», «Жыве» і іншыя сталі сімвалам пратэстаў і збіралі мільёны праглядаў на Ютубе, затрымалі год таму. Іх абвінавацілі ў распальванні варожасці, стварэнні экстрэмісцкага фармавання і знявазе Лукашэнкі. Лукашенко патрабуе ад расейцаў грошы. Гаворка не пра новы крэдыт, а пра кампенсацыю, якую беларускі бок запатрабаваў ад Росатама за перанос тэрмінаў уводу ў эксплуатацыю АЭС у Астраўцы. Пра гэта Лукашенко распавёў сёння падчас нарады, прысвечанай завяршэнню будаўніцтва БелАЭС. Сумы патрабаванай кампенсацыі ён не назваў, але распавёў, што расійскі бок у адказ прапанаваў разлічыцца ядравым палівам. Камітэт Сейму Літвы ў справах бяспекі выказаўся супраць прапановы павялічыць для грамадзянаў Беларусі тэрмін дзеянняў гуманітарных відаў на жыхарства. Супраць прапановы міністркі ўнутраных справаў Літвы Агні Белатайце павялічыць з 1 до 3 гадоў тэрмін дзеяння гуманітарных ВНЖ для іншаземцаў, якіх пераследуе недэмакратычны рэжым, прагаласавалі 4 сябры камітэту бяспекі. 2 сябраў прапанову міністркі падтрымалі, яшчэ 2 устрымаліся. На думку камісіі, такая прапанова, цытата, носіць паспешны характар на фоне працяглых дыскусіяў наконт узмацнення жорсткасці абмежавальных захадаў у дачыненні беларусаў. Варта зазначыць, што рашэнне камісіі носіць рэкамендацыйны характар. Галасаваць за папраўкі ў закон аб прававым статусе замежнікаў будуць дэпутаты Сейму. У сілавікоў узніклі падатковыя пытанні да бацькі экс-тэнісіста Максіма Мірнага, Мікалая. Пра гэта са спасылкаю на ўласныя крыніцы паведамляе партал Tribuna.com. Мікалай Мірны ў Менску курыруе працу некалькіх кампаніяў сямейнага бізнесу. Магчыма, менавіта праблемамі бацькі сілавікамі абумоўленая змена рыторыкі самага паспяховага беларускага тэнісіста. У 2020 годзе Мірны ў сваіх соцсетках падтрымаў народ і асудзіў гвалт з боку рэжыму. Што праўда, той допіс соцсетак ён выдаліў праз паўгода. З таго часу Максім Мірны жыў у ЗША і ў Беларусь не прылятаў. Нядаўна ж ён прыехаў у Менск і зрабіў шэраг выказванняў у падтрыманне рэжыму, заявіўшы, што шкадуе аб сваёй ранейшай пазіцыі. Лукашэнкаўцы помсцяць за хакей. Урад сваёю пастановою працягнуў да канца наступнага года забарону на ўвоз і продаж прадукцыі кампаніяў «Шкода», «Нівея» і «Ліквімолі». Забарону ўвялі яшчэ ў красавіку 2021 года. Тады кампаніі, галоўныя спонсары хакейных чэмпіянатаў свету, адмовіліся фінансаваць турнір, калі той пройдзе ў Беларусі. Такім чынам бізнес адрэагаваў на хвалю рэпрэсіяў і парушэнняў правоў чалавека з боку рэжыму Лукашэнкі. У выніку турнір перанеслі ў Латвію, а лукашэнкаўцы ў адказ забаранілі ўвозіць у нашу краіну прадукцыю гэтых сусветна вядомых брэндаў. У Пухавіцкім раёне кіроўца і ягоны пасажыр збеглі з месца ДТЗ, у якім загінула 26гадовая дзяўчына. Учора апоўдні кіроўца аўтамабіля «Ровер» непадалёк пасёлку Свіслач не справіўся з кіраваннем і збіў 26гадовую дзяўчыну. Пакінуўшы машыну ў кювеце, 34гадовы кіроўца і ягоны пасажыр збеглі з месца трагедыі. Пазней кіроўца сам здаўся міліцыянтам, а ягонага пасажыра затрымалі супрацоўнікі крымінальнага вышуку. Яшчэ адно смяротнае ДТЗ, але ўжо з удзелам матацыклістаў. У гарадскім пасёлку Рось Ваўкавыскага раёну кіроўца матацыклу «Хонда» не справіўся з кіраваннем і наехаў на бардзюр. У выніку матацыкл вылецеў з праезнай часткі. Кіроўца і ягоны 43гадовы пасажыр загінулі на месцы. Абодва былі без шлемаў. Яшчэ адна гарачая кропка на Блізкім усходзе. Пачаліся баявыя сутыкненні йеменскіх хусітаў з войскамі Саудаўскай Аравіі. Ранейшае перамір'е сарванае. Пра гэта паведамляе інфармацыйнае агенцтва Bloomberg са спасылкаю на ўласныя крыніцы. 4 саудаўскія жаўнеры былі забітыя на мяжы Саудаўскай Аравіі і Йемену ў горадзе Джызан. Узброеныя сілы Саудаўскай Аравіі паднятыя па баявой трывозе і прыведзеныя ў стан павышанай гатоўнасці. Загад быў аддадзены пасля спробы йеменскіх хусітаў нанесці ракетны удар па тэрыторыі каралеўства. 8-й раз за кар'еру. Аргентынец Ліонель Месі атрымаў чарговы залаты мяч, узнагароду найлепшаму футбалісту сезону.
36-гадовы Мессі, які цяпер гуляе ў ЗША, зімою разам са сваёй зборнаю стаў пераможцам чэмпіянату свету. Асноўнымі канкурэнтамі аргентынца за залаты мяч сёлета былі нарвежскі форвард Манчестер-Сіці Эрлінг Холанд ды нападнік ПСЖ француз Кільян Мбапе. Галоўны супернік Мессі цягам кар'еры, партугалец Крыштыяну Роналду, сёлета ў спіс намінантаў не трапіў. Найлепшым маладым футбалістам свету зрабіўся англічанін Джуд Белінгем з мадрыдскага Рэалу. Беларуская супольнасць Варшавы правядзе шэсце напярэдадні дня памінання продкаў, дзядоў. Акцыя памяці ахвяраў палітычных рэпрэсіяў распачнецца заўтра о 14 гадзіне на плошчы Юзэфа Пілсудскага. У шэсці возьмуць удзел прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка і Аліна Коўшык. І гэта ўсе навіны ў дзённым кароткім выданні. Заклікаю пры ўмове, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб ён трапіў да як мага большай колькасці гледачоў. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровым эфіры студыі Белсат і аб'ектыву. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.